Фотонагода. Фотаграфічныя сустрэчы Марыны Бацюковай. Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Сёння ў эфіры праграмы «Фотанагода» я, Марына Бацюкова, і да нас у студыю завітала сучасная беларуская фотамастачка Вольга Савіч. Я прыгадаю, што Вольга у нас займаецца фатаграфіяй выключна на стужку. Конечно, цікава было б даведацца, чаму так. Вітаю, Марына. Па-першае, хачу сказаць адразу, што не толькі на стужку, але я ў асноўным так, таму што калі я хачу працаваць са сваёй уласнай ідэяй, то, канешне, гэта стужка. Але бывае часам, што я раблю нейкую працу фатаграфічную, і так як мы жывем у такі вельмі хуткі час, то прыходзіцца звяртацца і да цифры. Лічбавая тэхніка, яна, конечно, дазваляе хутка выкарыстаць тое, што здымала, і это зручна. Скажы крышачку, Вольга, як ты захапілася фатаграфіяй? Калі параўнаць той перыяд і вот зараз, прайшлі гады, і як змянілася тваё стаўленне? Што тебе зараз цікавіць больш? Чым адрозніваецца тое, што было на пачатку, і вот як ты зараз ставішся? Так, я б сказала 50-50. У чымсьці адрозніваецца, я б сказала, што вопыт і, як так сказаць, тое, што я сама развіваюся, і яно патрабуе нейкага такога другога асэнсавання, але такое захапленне і жаданне выказаць ідэі праз фатаграфію, так ведаеш, такі працэс, калі ў цябе штосьці такое западае, ты не можаш гэтага не зрабіць, і таму робіш. Гэта не змянілася, але такія нейкія тэорыі свае ў галаве, яны так сталеюць, і трэба так абнаўляцца, нешта такое новае рабіць. У жніўні паспяхова прайшла выстава «Скарбонка часу» ў музеі сучаснага выяўленчага мастацтва. Ты задаволена вынікамі? З аднаго боку задаволеная, таму што для мяне было вельмі прыемна, што ўсё ж такі, калі робіш сваю ўласную выставу, то і калі ў цябе не хапае сродкаў зрабіць яе так, як бы хацелася, то увогуле ў нашай краіне можна знайсці спонсара, які можа дапамагчы. Гэта такое, насамрэч, вельмі прыемнае адкрыццё для мяне было. Паколькі выстава гэта ўжо дэманстравалася трэці раз, то як бы так, увогуле было вельмі так хацелася паказаць і ў Беларусі, таму што тэма вельмі беларуская і пра Беларусь, і да таго яна была паказана ў Францыі і Літве, але гэта не зусім тое месца, дзе хацелася б. І таму гэта здарылася ў жніўні, і якраз у тым месцы, у якім яна была знятая, хацелася змясціць у музей тое, чаго, можа быць, і не хапае ў нас, тое, чаго знішчаецца і, бессэнсоўна пражываецца, не звяртаючы ўвагу, да? Так. Скажы, калі ласка, у чым адрозненне ўспрыняцця там і тут? І якія былі твае чаканні, ці спраўдзіліся яны? Асноўнае адрозненне гэта, у Літве я не была на выставе, таму не магу сказаць, а у Францыі была персанальная выстава. І, адрозненне ў тым, што больш любапытны глядач, канешне, больш пытанняў, а чаму, як, што, падыходзілі, пыталіся, вельмі былі ўражаныя там нейкімі звесткамі з нашай гісторыі, увогуле нехта не ведаў, што такое Беларусь, што гэта такая самастойная краіна існуе. А ў нас як бы так усё ўнутрана так пераварваецца, што нават часам цяжка зразумець, што там чалавек падабаецца яму ці не, ці ён там зразумеў штосьці ці не. Так калі сам не падыдзеш, не запытаешься, дык можаш і не даведацца. Так, ёсць такі момант. Для цябе замежжа это як дом ужо зараз, я так разумею. Я ведаю, што ты ездзіла вучыцца ў летнюю акадэмію. Як летнік. Цудоўна. Тут і правда побач. Ты ездзіла ў Аўстрыю, так? Вучыцца ў летнюю акадэмію. Давай крышачку аб этом. Як это было? Цікава там? Акадэмія ўвогуле такая ўжо з'ява 60-гадовага ўзросту. Заснавальнікам яе быў Аскар Какошка. І галоўная ідэя была і застаецца тое, што кожнага чалавека можна навучыць бачанню, маецца на увазе мастацкаму бачанню. І то бок туды траплялі і трапляюць людзі, якія
ўжо прафесіяналы альбо людзі, якія вось толькі вось вырашылі займацца якім мастацтвам. І гэта вельмі цікава, калі ты трапляеш у такую групу, і гэта нацыянальныя і ўзроста вельмі розныя людзі. Вось таму такія ідзеі там раяцца. Я была там 3 тыдні, і майстар-клас правадзіла Катарына Севердзінг, такая даволі знакамітая фотамастачка. Было цікава, таму ж было для мяне вельмі карысна, што гэта была такая добрая школа друку. У чырвоным пакоі сапраўдны друк, так. Прамая фатаграфія, я так разумею. Асноўны напрамак быў такі вось на такую вымираючую нават на западзе такую тэхналогію друку ў красным пакоі. Вось, і гэта было вельмі карысна, таму што я упершыню убачыла, як можна надрукаваць фатаграфію памерам з мой рост. І так было там такое цікава, як зрабіць з лічбавага здымка, як зрабіць аналагавы здымак. Вось, то бок была дзяўчына, якая зрабіла здымкі на iPhone. Вось, і мы з іх потым рабілі такія вялікага памеру здымкі ў красным пакоі. Вось, для мяне такі цуд быў. Адваротны такі працэс. Так, правда, цікава. Але, на жаль, у гэтым годзе ўжо у наступным не будзе такой магчымасці, таму што там змяніліся ўмовы. Это практычныя навыкі, вот тое, што ты распавяла нам, так? А на ўзроўні ідэі, як працаваць над праектам, што-небудзь у гэтым накірунку есть для цябе нейкія адкрыцці? Увогуле я чакала, што там больш будзе тэорыя, там вось якраз як працаваць, як зараз гэта так модна, у іх называецца storytelling, такая напрамак. Вось, але там было такое, як бы гэта мовіць, шмат абмеркаванняў, як так у прыватнай беседзе з майстрам, так і паміж сабой. То бок мы садзіліся 2-3 разы ў тыдні за круглым сталом, і кожны казаў, што збіраецца рабіць, што зрабіў, і так было сорамна, калі ты нічога не зрабіў, што ў выніку там за 2 нядзелі ты ўжо меў 2 серыі, як мінімум, таму што было, як ты так... Трэба ж было нешта абмяркоўваць. Так. Зразумела. Бачу, што ты вельмі ўражаная. А ўжо працягнуць гэтае навучанне не маеш магчымасці? Так? Акадэмія гэта працуе кожнае лета, таму калі хочацца працягнуць, то можна працягнуць. Я думаю, што паспрабую ў наступным годзе, таму што вельмі насамрэч карысна. І мастакі прыязджаюць такія знакамітыя, напрыклад, быў там у розныя гады быў Ай Вэйвэй мастак, і так. Правда, знакамітая. Вось. Шмат добра, што ты ў нас у такім шэрагу, гэта прыемна. А калі параўнаць, конечно, цікава, як на твой погляд, сучасныя беларускія фотографы, яны адчуваюць пульс часу, так бы мовіць, у трендзе, ці можа адчуваецца нейкае замкнёнае кола? Я б так сказала, замкнёнае кола з папыткамі выйсці з гэтага кола актыўна, так, таму што, калі напрыклад, мастакі існуюць тут, то яны ствараюць альбо вельмі унікальнае такое мастацтва, альбо вельмі такое, як бы так мовіць, не ў рамках сучаснасці. Вось, а калі яны спрабуюць выходзіць і камусьці штосьці паказаць там у замежжы, то вельмі часта яны так пытаюцца гэта зрабіць так, каб падабацца камусьці. То бок ёсць нейкія тэмы, которые будуць запатрабаваныя там, і мастак, ужо ведаючы аб гэтым, стварае такую тэму. Вось, таму ёсць такі момент. Вось, шмат хто хоча вучыцца там у замежжы, таму што гэта, я лічу, вельмі карысна, і гэта раней заўсёды было так, калі людзі мелі магчымасць, яны выязджалі, таму што ты павінен дзеліцца нейкім вопытам, быць у русле ў сучасным, таму што нельга тут сядзець у сваёй краіне, толькі нічога не ведаць, не бачыць і быць сучасным. Можна, канешне, але так... Бывае. Часам. Оля, скажы, калі ласка, матыў для творчасці, што гэта для цябе? Што можа падштурхнуць да ідэі новай тэмы? Як увасабляеш свае ідэі? Можа падштурхнуць усё, што заўгодна, там, я не ведаю. Бомж нейкі ў метро, ці, можа, нейкі сон, ці так паглядзець штосьці, альбо нейкі чалавек. Усё, што трапляе, там нешта адчыняе ўнутры, то можа і так... Зараз шмат фотографаў. Якім, на твой погляд, павінен быць сапраўдны майстар? Чым адрознівацца ад гэтага шэрагу людзей, якія ўзялі ў рукі фотоапарат? Майстар, ён, па-перш, на маю думку, павінен быць такім адчыненым для новых
так сказаць, адкрыць. Ён не павінен зачыняць і казаць, што я вось такі вось усё суперфотограф там или супермастак, і ўсё. Гэта такі першы крок к тому, што ты зачынішся і пра цябе не будуць, ну, як мінімум так думаць, як ты пра сябе думаеш. Я думаю, што справу ён павінен ведаць недрэнна, Ну, каб быць майстрам, гэта правда так ж? зразумела. Стыль, почерк, вот наконт гэтага. Я так думаю таксама, што калі ён не вылучаецца сярод іншых нейкім сваім такім пазнавальным адразу стылем, так ці можна назваць яго майстрам? Можна яго назваць студэнтам, я б сказала, у пошуках. Ну, а калі ўявіць сябе там, не знаю, наша жыццё праз 10 год, напрыклад, вот кім ты сябе ўяўляеш у будучыні? Якія ў цябе там мары? Ну, калі не сакрэт. Я якраз сёння ноччу аб гэтым думала. І вось так мне цяжка сказаць, і вот нават якая у мяне мара, таму што так усё, што я сапраўды хачу дзесьці ўнутры ў сябе, яно так збываецца. Нават часам баюся таго, што хачу, таму што так яно часам прыходзіць у той час, калі ўжо, можа, гэта і не патрэбна. Вось, ну, так, калі так пра фатаграфію казаць, то увогуле хацелася б павучыцца. Хацелася б так пасупрацоўнічаць з калегамі, можа быць, з іншых краін. Ну, хацелася б працаваць далей з фатаграфіяй. А калі гаварыць пра творы мастацтва, сучасных аўтараў, хто цябе натхняе, што ты любіш? Натхняе мяне апошнім часам больш літаратура і, я б сказала, канкрэтна японская літаратура. Таксама натхняе сучаснае беларускае становішча ва ўсіх праявах. Фатаграфічна асэнсоўваю тое, у чым знаходжуся зараз, вось у гэтым месцы. Таму гэта натхняе. Ну, пажадай што-небудзь нашым маладым беларускім фатографам. Пажадаю вучыцца і вучыцца, і асэнсаваць сябе і тое, што хочацца рабіць, і чаму хочацца гэта рабіць. І калі так усе пытанні супадуць, то можна займацца, я думаю. А калі гэта так чыёсьці там, альбо так проста захацелася, і не ведаю чаму і для каго, вось трэба падумаць. Такая вот у нас сёння атрымалася размова. Шаноўнае гаспадарства, праграма «Фотанагоды». Я Марына Бацюкова, наша госця Вольга Савіч. Мы віншуем вас надыходзячымі святамі, прыемных вам клопатаў і добрага святла.